Одна з самых спрэчных АЭС у гісторыі. Больш міжнародных скандалаў выклікала толькі іранская ядерная праграма. Але тады міжнародная грамадскасць падазрывала, што пад прыкрыццём мірнага атаму Тэгеран спрабуе стварыць ядерную зброю. У выпадку ж Беларусі пытанне выклікала толькі тое, наколькі якасна і бяспечна пабудавана станцыя. Беларуская АЭС працуе год з рэгулярнымі аварыйнымі спыненнямі. Улады Беларусі не надта каментуюць пазапланавыя адключэнні. Але сёння, дзякуючы эксклюзіўнаму зліву, атрыманаму ад кіберпартызанаў, мы раскажам, у якім стане, з якімі недахопамі працуе першая беларуская атамная электрастанцыя. У эфіры перадачы «Давайте разбираться» з вами Вольга Ратмірова і Алесь Ярашевіч. І сёння у нашым выданні. Тысячи недохопов будаўніцтва и аварийные припынки. Система пожаротушения вот конкретно в этом здании просто не работоспособна. Не просто не соответствует проекту, а не работоспособна. Чаму беларуская атомка не працуе на полную могутность? Катастрофа не экологичная, але финансовая. Экономичная выгода от такой угоды застаецца под сумневом. Хоть станция имелась зрабіць Беларусь больш незалежнай, але ў выніку стала яшчэ адным рычагом ціску Расіі на Беларусь. АЭС – каштоўнае набыццё або крыніца бясконцых стратаў. У красавіку 2013 года Лукашенко заявіў, што Беларусь будуе АЭС, каб забяспечыць краіну нармальнымі тарыфамі на электраэнергію. Праз 7 гадоў у лістападзе 2020-го у Астраўцы запрацаваў першы блок, а гэта ўсяго 80 аб'ектаў са 130. Запуск станции послужит импульсом для привлечения в страну самых передовых технологий. И не только в энергетику, но и в развитии электротранспорта, создание новых электроемких производств, инновационных направлений в науке, образовании. Гэтую заяву Лукашенко зрабіў 7 лістапада 2020 года, але ўжо праз дзень пасля афіцыйнага запуску увечары 8 лістапада новая станцыя ўстала. У ходзе праведзеных выпрабаванняў выяўленая неабходнасць замены асобнага электратэхнічнага вымяральнага абсталявання. Работы для замены дадзенага абсталявання ажыццяўляюцца згодна з тэхналагічным рэгламентам. За першы год працы станцыю адключалі ад сеткі прынамсі 8 разоў. Нашыя падлікі кажуць, сумарная напрастойвала прыкладна 40% ад усяго свайго працоўнага часу, або 149 дзён з 365. Паводле ацэнкі беларускага эколага-эканаміста Тацяны Новікавай і эксперта «Экадом» Паўла Гарбунова, кожны дзень прастою аднаго рэактару Астравецкая АЭС каштуе 2 мільёны 340 тысяч долараў. Атрымліваецца, аварыйныя спыненні на беларускай станцыі сумарна каштавалі ў 348 мільёнаў 700 тысяч долараў. Самае працяглае спыненне станцыі амаль на 3 месяцы адбылося гэтымі летам восенню. Першы энергаблок БелАЭС адключаны ад сеткі аўтаматычнай абароны генератару. Прычыны адключэння электрагенератару вызначаюцца. Пасля іх ліквідацыі энергаблок будзе ўключаны ў працу. Калі першы энергаблок уключылі ў сетку, чыноўнікі толькі патлумачылі, што праводзілі дыягностыку тэхналагічных сістэмаў і вузлоў турбагенератару. Пра прычыны інцыдэнту ніхто не распавёў. Аднак гэтай восенню кіберпартызаны перадалі нам дакументы, якія, магчыма, і раскрываюць прычыны частых збояў. У атрыманай намі табліцы 18 тысяч выяўленых недахопаў першага блоку. Па стане на кастрычнік 2021 года 5 тысяч з іх не былі ліквідаваныя. С таким количеством недоделок переводить энергоблок из опытно-промышленной эксплуатации в промышленную эксплуатацию никакого смысла не было. Недахопы зафіксавалі Дзяржбуднагляд, Дзяржатамнагляд, МНС ды іншыя органы кантролю. Эксперты адзначаюць, што дакумент выглядае толькі як частка заўваг, якія датычаць пераважна пусканаладачных працаў і дапаможных сістэмаў першага энергаблоку і не закранаюць рэактара. Список недоделок, он только про вспомогательные системы, немножко про турбинное здание, но ни разу не про реакторное. Но все равно это крайне удивительно, что заказчик пошел на запуск энергоблока с таким числом недоделок. У пачатку снежня спіс дэфектаў АЭС абнавіўся. Цяпер ён утрымлівае каля 3000 заўваг. Праблемы мусять бути зліквідаваныя до конца зими. Kurios dar yra nepashalintos iki šiol. Некоторые дефекты и неотповедности выявляются по несколько разов в одном и том же месте.
Гэта сведчыць пра нізкі ўзровень культуры бяспекі, нізкую якасць абсталявання і мантажных працаў. Жаданне як мага хутчэй увесці энергаблок у эксплуатацыю, да канца не развязаўшы ўсіх тэхнічных праблемаў. Як адзначаюць эксперты, сярод неадпаведнасцяў ёсць малазначныя. Напрыклад, няправільна аформленыя дакументы або перагарэлыя лямпачкі. Аднак стае і больш сур'ёзных дэфектаў. На іх мы і спынімся асобна. Першае, на чым зрабілі акцэнт два эксперты, заўвагі пра стан будынку, які прымыкае да рэактару, паравой камеры. Адна з няспраўнасцяў – дзіравы дах, які плануюць латаць да канца зімы. Паровая камера, но это не совсем камера, это целое здание, которое примыкает к корпусу реактора. И его назначение довольно серьезное. Это защита парогенераторов. Если что-то случается с парогенератором, такие аварии не исключены, ну, например, там, разрыв трубчатки парогенератора, то содержимое реактора, то есть первого контура радиоактивного, просто выплевывается в турбинное здание, и вот эта вот паровая камера является своего рода шлюзом на случай каких-то проблем. То есть это, в общем-то, система, связанная с радиационной безопасностью. И там протекающая крыша. Ёсць у табліцы заўвагі МНС да сістэмы пажаратушэння паравой камеры. Менавіта гэты кантралюючы орган вызначае гатовасць аб'екту да надзвычайных здарэнняў. Система пожаротушения вот конкретно в этом здании просто не работоспособна. Не просто не соответствует проекту, а не работоспособна. Пажарнікі зафіксавалі недапрацоўкі і ў будынку рэактара. У прыватнасці трэба дапрацаваць аўтаматычную сістэму вадзянога пажаратушэння ў межабалонкавай прасторы. Паводле пададзенай вамі інфармацыі, некаторыя кампаненты гэтай сістэмы не толькі не ўсталяваныя, але нават яшчэ не закупленыя. У Літве ці іншай краіне еўрапейскага звязу, натуральна, у выпадку выяўлення такой неадпаведнасці патрабаванням супраць пажарнай бяспекі не было б дазволу на эксплуатацию ядрового объекта. Если там написано, что она не смонтирована, то это значит, что она должна была бы быть, и ее не смонтировали. Пожарная система – это системы, отвечающие за безопасность. Все, разговоры закончились. Ее нет, значит, это плохо. Значит, без этого работать нельзя. Больш за 60 заўваг адзначаюць эксперты аб рэзервовай дызельнай электрастанцыі. Нявыпрабаваная сістэма кіравання станцыяй, не працуюць вымяральныя прыборы. Аварійні електросэнергіі дызельні генераторы. Дызель-генератары сістэмы аварыйнага электраабеспячэння ў першую чаргу сілкуюць сістэму бяспекі. Гэта значыць сістэму, што падтрымлівае бяспечны стан энергаблоку пры страце сілкавання ад вонкавай электрасеткі. У тым ліку ў выпадках інцыдэнтаў або аварыяў, а таксама пры вонкавых уздзеяннях прыроднага і тэхнагеннага характару, такіх, напрыклад, як сейсмічнае ўздзеянне або падзенне самалёта. Сейсмінės įvykis arba lėktuvo kritimas. У сваіх папярэдніх расследаваннях мы ўжо распавядалі, што будаўніцтвам гэтай самай рэзервовай дызельнай станцыі, як і усталёўваннем сістэмаў пажаратушэння, з якімі цяпер на аб'екце ўзнікаюць шматлікія праблемы, займалася адкрытае акцыянернае таварыства «Будаўнік». Фірма атрымала працы найвышэйшай катэгорыі небяспекі, не маючы належнай кваліфікацыі. Дизель-электростанция – это защита защит. То есть вот когда все может сгореть, лопнуть, взорваться, дизель-электростанция должна работать. Поэтому все, что тут написано про резервную дизель-электростанцию, я вообще бы не стал бы читать и развернулся бы на месте комиссии, ушел бы. Каб даведацца, як ацэньваюць на самой АЭС пералічаныя намі недахопы, мы спачатку звярнуліся да галоўнага інжынера, аднак той накіраваў нас да гендырэктара. Добрый день, Михаил Васильевич. Да, я слушаю. Филимонов. Да, я слушаю вас. Да, здравствуйте. Прокомментируйте, пожалуйста, у вас по данным на 3 декабря 2021 года на белорусской АЭС более 60 замечаний по резервно-дизельной электростанции. Например, не испытана система управления станцией, не работают измерительные приборы. А с кем я разговариваю? Меня зовут Ксения, я корреспондент программы «Давайте разбираться». Так не с чем разбираться. Связывайтесь с пресс-секретарем Министерства энергетики, вам все ответят. Тут разговора нет. Так а вы гендиректор объекта, на котором есть проблемы. Вы не знаете, что происходит на веренном вам... А што ж кажуць міжнародныя эксперты з нагоды беларускай АЭС? У міжнародным агенцтве атамнай энергіі нам паведамілі, што ядзерная бяспека – гэта адказнасць кожнай дзяржавы. А роля МАГАТЭ – спрыяць выкананню гэтых абавязкаў.
Агентства робіць гэта з дапамогай экспертных місіяў. Гэтыя місіі прыязджаюць у краіну толькі на запад дзяржавы-чальца. З 2010 года на запад беларускіх уладаў МАГАТЭ правяло 12 місіяў з 30 магчымых. У адной з апошніх даступных справаздачаў агентства наракае на працу дзяржатамнагляду. Эксперты кажуць, гэты рэгулявальны орган не мае дастатковай незалежнасці, што перагукаецца з рэзалюцыяй Еўрапарламенту пра беларускую АЭС. Дзейны рэгуляваны орган у Беларусі дзяржатамнагляд застаецца пад сталым палітычным ціскам і не мае дастатковай незалежнасці як паводле формы, так і паводле сутнасці, таму вызначальную ролю на этапе эксплуатацыі станцыі грае празрысты і уважлівы вонкавы кантроль. Аварыі на Чарнобыльскай АЭС і АЭС Фукусіма показалі вызначальную ролю рэгулятара і важнасць прынятых ім рашэнняў, звязаных з бяспекай. Гэтыя рашэнні могуць мець катастрафічныя наступствы для жыхароў краіны і суседзяў. Мы неаднаразова заклікалі Міністэрства надзвычайных сітуацый Рэспублікі Беларусь надаваць больш увагі пытанням гарантавання бяспекі, а не выкананню графікаў будоўлі і вытворчасці электраэнергіі. Але да гэтага часу падыход не змяніўся, што сведчыць пра неадказны падыход да залагоджвання пытанняў, звязаных з гарантаваннем бяспекі. Такім чынам, што мы высветлілі на гэтым этапе нашага расследавання? Беларускую атамную электрастанцыю запусцілі з тысячамі недахопаў. Гэтыя недахопы, на думку экспертаў, выкліканыя спешкай і неадпаведнай кваліфікацыяй будаўнікоў. Пералічаныя дэфекты не здольныя прывесці да ядравай катастрофы, але рэгулярныя аварыйныя паўзы кладуцца дадатковымі выдаткамі коштам на сотні мільёнаў долараў. І паўнавартасна функцыянаваць і адпрацоўваць крэдытныя грошы, за якія станцыя была пабудаваная, яна не можа. Але калі нават у будучыні станцыя будзе працаваць без частых адключэнняў, застаецца галоўнае пытанне, куды падзець электрычнасць, якую яна будзе вырабляць. Пра гэта падрабязней у другой частцы нашага матэрыялу. Беларусь за апошнія 5 гадоў вырабляе каля 40 мільярдаў кілават-гадзінаў электраэнергіі. У асноўным гэты аб'ём спажываюцца ўнутры краіны, частка электрычнасці ідзе на экспарт. Пасля таго, як АЭС паўнавартасна запрацуе, яна зможа выпрацаваць яшчэ 18 мільярдаў кілават-гадзінаў электраэнергіі, што прывядзе да лішку вытворчых магутнасцяў, лічыць міжнародны аналітык энергетычнай ядравай палітыкі Майкл Шнайдер. Станцыя пад Астраўцом складаецца з 2 энергаблокаў, што забяспечыць электрычнасцю прыкладна траціну краіны. Звычайна кажуць, што самі блокі не могуць складаць больш за 10% энергасістэмы, што само па сабе ўжо даволі шмат. І трымаць дадатковы блок для такой магутнасці неймаверна дорага. Таксама можна ўсталяваць 2 электрастанцыі, дзе адна з 2 функцыянуе на выпадак няспраўнасці першай, але гэта шалёныя выдаткі на ўтрыманне. Таму звычайна будуюць драбнейшыя энергетычныя блокі, адпаведныя памерам самой сістэмы. Што ж рабіць з гэтым лішкам магутнасцяў? Беларускія ўлады разлічвалі развязаць пытанне, у тым ліку з дапамогаю экспарту. З улікам будаўніцтва атамнай станцыі экспартны патэнцыял значна ўзрасце. Гэта дасць магчымасць паставак электраэнергіі на розныя рынкі. Асноўным пакупніком беларускай электрычнасці за мяжой у апошнія гады была Літва. З 2016 па 2020 год яна купіла ў Беларусі 3,3 мільярды кілават-гадзінаў на 170 мільёнаў долараў. Сёлета Літва адмовілася ад беларускай электрычнасці. З 3 лістапада 2020 года, калі першы энергаблок беларускай АЭС быў падключаны да сеткі, Вільня заблакавала куплю электраэнергіі з Беларусі. У сувязі з адносна невялікай аддаленасцю пляцоўкі беларускай АЭС ад Вільні 40 кіламетраў і яе рэгіёну, у выпадку цяжкай аварыі на гэтай АЭС траціна насельніцтва Літвы у межах 100 кіламетраў ад беларускай АЭС можа трапіць пад уздзеянне іанізацыйнага выпраменьвання з небяспечным для здароўя ўзроўнем. Да 2025 года ў краіны Балтыі плануюць цалкам выйсці з адзінага энергетычнага кальца з Беларусью і Расіяй і далучыцца да сеткі ў заходняй Еўропе. На 2025 год, когда произойдет синхронизация балтийских стран с континентальной Европой, все линии, которые соединяют балтийские страны с Россией и Белоруссией, будут отключены. Это значит, что больше потоков ни с России, ни с Беларуси через наши страны не будет.
Яшчэ адзін напрамак збыту для беларускай электраэнергіі – Украіна. З 2016 по 2020 год туды паставілі 1 мільярд кілават-гадзінаў на 50 мільёнаў долараў. Са студзеня да верасня 2021 года продажаў не было. Справа ў тым, што ва ўкраіне перыядычна ўводзяць забароны на імпарт электрычнасці з Беларусі, каб падтрымаць мясцовага вытворцу. Апошняя такая забарона дзейнічала сёлета з чэрвеня да кастрычніка. З лістапада на фоне росту попыту на электраэнергію ў зімовыя месяцы продаж аднавіўся. Они пошли еще также потому, что цена в Украине возросла в связи с ростом потребления, в связи с ростом цен на мировом рынке на уголь, на газ. То есть возросли цены на электроэнергию внутреннего производства, и, следовательно, поставки из-за рубежа становятся все более выгодными. У цэлым, кажа аналітык, Украіна не надта стабільны рынок збыту для беларускай электрычнасці. Яна патрэбная ўзімку, калі ўзрастае спажыванне, а ўлетку Украіна здольная забяспечыць сябе сама. Максімальны за апошнія 5 гадоў аб'ём электраэнергіі Украіна купіла ў Беларусі ў 2019 годзе – 850 мільёнаў кілават-гадзінаў на 45 мільёнаў долараў. І наогул Украіна плануе адключыцца ад сеткі з Беларусью Россией до конца 2023 года. На февраль этого года запланирован так называемый изолированный режим. Это означает, что мы несколько дней будем работать, отсоединившись от энергосистемы Беларуси и России. И докажем системным операторам Европы, что мы можем работать самостоятельно и сами себя балансировать. Што тычыцца России и Польши, Беларусь уже вельмі даўно не пастаўляла электрычнасць на польскі рынок. На мяжы ёсць лінія электраперадачы, але яна не працуе. Там няма сталага току. А ў планах расійскага ўраду до 2035 году імпарту беларускай электрычнасці няма. Экономичная выгода от такой угоды застаецца под сумневом. Хоть станция имелася зрабіць Беларусь больш незалежнай, але ў выніку стала яшчэ адным рычагом ціску Расіі на Беларусь. Калі не экспартаваць электраэнергіі, для таго, каб загрузіць АЭС, трэба кардынальна павялічыць энергаспажыванне ўнутры краіны. Лукашенко даручыў ураду стымуляваць спажыванне электрычнасці сярод насельніцтва для ацяплення і гатавання ежы. Вядома, трэба падштурхоўваць людзей, я з гэтым згодны. Але гэты штуршок не мусіць быць смяротным. Калі казаць проста, па-народнаму, гэта мяне больш за ўсё хвалюе. Каб мы тут не нахамуталі, каб гэта было спакойна, паступова. Акрамя таго, улады плануюць зрабіць так, каб у краіне спажывалі больш электрычнасці за кошт таго, што беларусы будуць усталёўваць электрычныя катлы, ездзіць электробусамі і электрамабілямі, будаваць жытло з электрычным ацяпленнем. У гэтым выпадку рэальны сектар Беларусі зможа дадаткова спажываць 11 мільярдаў кілават-гадзінаў у год. Акрамя значных укладанняў, усе гэтыя планы маюць яшчэ адну вялікую рызыку. У перспектыве беларуская эканоміка можа не расці, а тады не будзе дадатковага попыту на электрычнасць. І калі ў дадатак да гэтага суседнія краіны перастануць купляць беларускую электраэнергію, яе выпрацоўванне ў Беларусі скароціцца, а электрычнасць стане даражэйшаю. Інвеставанне ў атамную станцыю вымагае шмат рэсурсаў. Таму лагічна хацець, каб станцыя працавала круглы год на поўную магутнасць і прынамсі акуплялася. Такім чынам падаткаплатнікі плацяць. Беларускія чыноўнікі запэўнівалі, што пасля ўводу АЭС у эксплуатацыю электрычнасць для насельніцтва стане таннейшай. Сёння ў энергасістэме сярэдні сабекошт выпрацоўвання 1 кілават-гадзіны на магутнасцях генератараў каля 4,2 цента. На АЭС паводле разлікаў будзе каля 3 центаў з паловаю. Але разлікі тых жа дзяржаўных навукоўцаў паказалі іншыя лічбы. З улікам крэдытнай нагрузкі кошт электраэнергіі з БелАЭС можа скласці не 3,5, а 8,26 цента за кілават-гадзіну. Апаненты ядравай энергетыкі даюць яшчэ большыя лічбы. У нас получается, что электричество с атомной станции должно стоить 11-12 центов. Дарэчы, з леташняга лістапада, калі АЭС была падключаная да сеткі, плата за электразабеспячэнне ў жылых дамах, не абсталяваных электрычнымі плітамі, вырасла для насельніцтва амаль на 2 рублі ці на 10%. Итак, что мы высветлили по выніках нашего расследования? Белорусскую АЭС запустили с тысячами недопрацовок. За регулярных аварий она прастойвала траціну свайго працоўнага часу. І дні прастою ліквідацыі дэфектаў – гэта дадатковыя выдаткі на сотні мільёнаў долараў, якія кладуцца на плечы звычайных беларусаў звыш 10-мільярднага крэдыту ад Расіі.
Акрамя гэтага, беларускія ўлады пабудавалі атамную электрастанцыю, але не ведаюць, куды падзець лішкі электрычнасці. Нашыя суседзі альбо не хочуць, альбо не плануюць яе набываць. Застаецца нарошчваць спажыванне ўнутры краіны. І за гэта, здаецца, прыйдзецца расплачвацца простым беларусам. Электраэнергія для насельніцтва, на думку экспертаў, можа падаржэць у 1,5-2 разы. Дзякуем за дапамогу ў падрыхтоўцы гэтага матэрыялу кіберпартызанам і Альянсу расследавальнікаў Беларусі.